Вас вітає інфармаційна служба телеканала МКТБ і я, Ірина Габрукович. У ефірі новини «Час мясцовый». Сёння ў выпуску. Дзень гордасці маёй краіны. Маладзечанскі раён адзначыў Дзень незалежнасці рэспублікі і Дзень горада. Традыцыйныя выставы на кургане славы. У суботу гасцей сустракалі Крупскі і Маладзечанскі раёны. Салдацкая каша, спаборніцтвы і юнацкі азарт. Першы турыстычны злёт Маладзечанскай раённай арганізацыі ветэранаў адбыўся паблізу пасёлка Сасновы Бор. Дзень гордасці маёй краіны. 3 ліпеня Беларусь адзначыла Дзень незалежнасці, а нашы землякі яшчэ і Дзень горада. 5 ліпеня 1944 года войскі 3-го беларускага фронту пад камандаваннем генерала арміі Чарняхоўскага і партызанскіх брыгад імя Фрунзе і за савецкую Беларусь вызвалілі Маладзечна. У іх гонар і быў узведзены мемарыяльны комплекс у парку. Тут адбыўся мітынг, прысвечаны галоўнаму дзяржаўнаму святу – Дню Рэспублікі. Удзел у ім прыняла і дэлегацыя з горада-пабраціма падмаскоўнай калоны. Незалежнасць, Беларусь, свабода, перамога – словы жаночага роду. І не выпадкова, што літаратурна-музычная кампазіцыя пачалася з услаўлення жанчын-беларусак. Ва ўсе часы і эпохі яны былі і застаюцца захавальніцамі сямейнага ачага. Берагуць культурны код нацыі, а ў суровыя гады ваеннага ліхалецця змагаліся на франтах і ў партызанскіх атрадах. Працавалі ў тыле і забяспечвалі армію ўсім неабходным, а потым аднаўлялі разбураную вайной народную гаспадарку. І ў памяці удзячных нашчадкаў застаецца подзвіг тых людзей, якія выстаялі і перамаглі ў вялікай айчыннай. За прошедшие десятилетия наш район возродился из руин послевоенной разрухи. Появились предприятия, которые сегодня составляют гордость и основу экономического благополучия. Беларусь достигла многого, состоялась как суверенная независимая держава, идущая собственным путем развития. И по избранному пути мы уверенно идем к достижению поставленной цели – укреплению сильной и процветающей Беларуси. Необходимо помнить, что сила нашего государства в уважении к великой, нередко трагической, но славной истории Беларуси. Хвілінай маўчання і воінскім салютам ушанавалі ўдзельнікі мітынгу памяць усіх тых, хто вызваляў нашы гарады і вёскі, здабываў нам перамогу. Дзень незалежнасці – гэта не толькі наша ўдзячнасць пакаленню пераможцаў. Гэта яшчэ і адказнасць за сённяшнія і будучыя краіны. Гэта наша стваральная праца на карысць сваіх сем'яў і свайго народа. Гэта наша імкненне захоўваць свае святыні і добрыя традыцыі і перадаваць нашы духоўныя каштоўнасці нашчадкам. У Дзень Рэспублікі беларусы адчуваюць гордасць за суверэнитэт дзяржавы. В этом году я закончил Минское Суворовское военное училище. Дальше я пойду на один из факультетов Белорусского национального технического университета. По окончанию из Белорусского национального технического университета я, надеюсь, получу лейтенантские погоны. И дальше я буду работать на пользу своей страны, на пользу семьи и буду нести честь и гордость. Мы поздравляем и жителей Белоруссии, и наших собратимов, да, жителей Маладечна с этими праздниками. Мы желаем искренне, от всего сердца, счастья, благополучия и мира. Мы надеемся, что так будет. И мы вместе с вами. Пусть всегда будет дружба между нашими государствами навечно и навсегда. Праздник показал, что мы едины. День независимости для меня – это прежде всего гордость. Гордость за мою страну, за любимую Беларусь. Я горжусь, что я являюсь ее частью. Это гордость за мир на нашей земле, гордость за наши семьи, мы растим детей, у нас есть работа, у нас есть красивая земля. Я желаю всем жителям Беларуси мира, добра, процветания, развития нашей стране и, конечно же, всем хорошее настроение в этот праздничный день. Пасля ўскладання кветак і вянкоў усе ўдзельнікі мітынгу накіраваліся да амфітэатра. Шчырымі апладысментамі гледачы ўзнагародзілі ваеннаслужачых мясцовай вайсковай часці за паказальныя выступленні. Гэты пункт святочнай праграмы карыстаецца нязменным інтарэсам у публікі. Не адмовіліся дарослыя дзеці прадэгусціраваць салдацкую кашу з гарачым чаем. Я приехала из Бреста в Маладечный к своей двоюродной сестре и тете. Мы пришли в парк на 3 июля, на День независимости Беларуси. Мы взяли в первый раз попробовать кашу и чай. Каша очень вкусная.
Конкурсы, квесты і гульні. Установы культуры, спорту і адукацыі разгарнулі свае пляцоўкі ў парку Перамогі ў святочны дзень. Дарослыя дзеці маглі паўдзельнічаць у літаратурнай віктарыне, змайстраваць галубоў міру, паспаборнічаць у спартыўных турнірах, пакінуць сваё пажаданне і малюнак гораду, а яшчэ палюбавацца прыгажосцю рукатворнай на адкрытым фестывалі-конкурсе «Вытокі майстэрства. Чароўная нітка». На выставе майстры дэманстравалі вырабы, вязаныя на спіцах і кручком, вышываныя на машыне і ўручную, створаныя ў стылі пэтчворк і макрамэ. Між іншым, можна было не толькі падзівіцца на прыгожыя і арыгінальныя творы дэкаратыўна-прыкладнога мастацтва, але набыць іх для дома, для сям'і ці ў падарунак каму-небудзь. В прошлом году и позапрошлом у меня было гран-при, и мне дали сертификат на нитки на 100 рублей. Ну, так вот, я эту скатерть купила ниток на 80 рублей и связала скатерть эту. А вообще за зиму я связала 4 большие скатерти. Оформление скатерти, дизайн я беру с интернета, но потом составляю все это сама, рассчитываю сама. Поэтому это ж не просто так уже связал. Надо ж и не фалдила, и не стягивала, чтобы даже без утюжки все все равно раскладывалось на столе так, как треба. У меня работы больше связаны с мифическими героями, домовые. Вот, допустим, Кузя, медведь, это такое тоже, как сказать, придуманное мною, как я его вижу. На самом деле, вот только сделан, конечно, из джутовой нити, из льняной ткани. Ну вот на конкурс представила вот такую вот куклу. Это как Полинка. И тоже использованы разные виды нити. У маладзечня стала традыцыяй завяршаць свята урачыстым мерапрыемствам, прысвечаным Дню горада і агульнарэспубліканскай акцыяй «Спяваем гімн разам». Свой дзень нараджэння наш горад адзначае 5 ліпеня. Гэтая дата прымеркавана да вызвалення маладзечна ад нямецка-фашысцкіх захопнікаў. Са святам маладзечанцаў павіншаваў старшыня райвыканкама Павел Губко. Ён падкрэсліў, што душа і сэрца горада – гэта ў першую чаргу яго жыхары. Хочу выразить слова глубокой признательности нашим ветеранам, партизанам и подпольщикам, труженикам тыла. Сегодня мы с особой теплотой и любовью говорим о вас. Молодеченцы гордятся мужеством отцов, дедов, прадедов, защищавших город, нашу страну во время Великой Отечественной войны. Мы благодарны всем, кто восстанавливал город, разрушенный врагами после самой кровопролитной войны 20 века. Мы твердо знаем, историческая память поколений – залог мира и созидания. Слова особой признательности и благодарности хочу сказать сегодня почетным гражданам, заслуженным людям. Вашими стараниями насыщена летопись родного города. Убежден, что лучшие традиции, заложенные вами, обязательно продолжат и приумножат наши дети, наше подрастающее поколение. Мы с полным правом гордимся талантливой молодежью, которая активно участвует в общественно-политической жизни города, показывает высокие результаты в учебе, научной и творческой деятельности, одерживает победы на самых престижных соревнованиях, фестивалях и конкурсах. Асаблівай падзеяй гэтага дня стала прысваенне звання ганаровы грамадзянін Маладзечанскага района. Высокай узнагароды удастойны Ігар Арабей, удзельнік баявых дзеянняў у Афганістане, кіраўнік раённай ветэранскай арганізацыі воінаў-інтэрнацыяналістаў, кіраўнік Народнага музея памяці воінаў-інтэрнацыяналістаў у сярэдняй школе нумар 14. Званне ганаровы грамадзянін – гэта даніна павагі шматгадовай працы, прафесіяналізму і ўкладу Ігара Арабея у патрыятычнае выхаванне моладзі, умацаванне традыцый, развіццё нашага раёна. Павел Губко таксама уручыў ганаровыя граматы і падзякі нашым землякам за іх уклад у грамадска-палітычнае жыццё раёна. Адзначаны і тыя прадпрыемствы, якія ўносяць вялікі ўклад у сацыяльна-эканамічнае развіццё і актыўна ўдзельнічаюць у жыцці горада. Асаблівая ўвага моладзі. На сцэне амфітэатра ушаноўвалі пераможцаў рэспубліканскіх алімпіяд па вучэбных прадметах. Падымаліся на сцэну і сем'і, у якіх летась у Дзень незалежнасці на свет з'явіліся малышы. Яшчэ адной добрай традыцыяй свята стала ўшанаванне сямейных пар, якія адзначаюць залаты юбілей сумеснага жыцця. Кульмінацыяй Дня незалежнасці стала рэспубліканская акцыя «Спяваем гімн разам». Словы нацыянальнага гімна прагучалі ў кожным кутку рэспублікі.
У святочны вечар неба над горадам упрыгожыў салют. На кургане славы ў мінулыя выхадныя разгарнуліся традыцыйныя выставы. У суботу гасцей сустракалі Крупскі і Маладзечанскі раёны. Свае экспазіцыі прадставілі прадпрыемствы, установы культуры і адукацыі, сродкі масавай інфармацыі, грамадскія аб'яднанні. Яны рыхтавалі дэгустацыі, інтэрактыўныя і забаўляльныя пляцоўкі. Наше предприятие является постоянным участником строительных выставок международных, которые проходят в городе Минске в Республике Беларусь. Это Будпрогресс и Будэкспо осенью и весной. Мы являемся постоянным участником с самого начала выставок на Кургане Славы, нашем памятном месте. Историческую память стараемся поддерживать, представляем Молодеченский район здесь со своей продукцией, стараемся представить свои новинки, свои какие-то новые материалы. Мы представляем площадку «Редакция боевого слова», которая возвращает нас в те непростые, сложные годы, когда слово емкое, правдивое было наравне со штыком и танком, то есть оружием. Что же можно сделать на нашей площадке? Ну, прежде всего, оставить на стилизованных полосах Молодеченской газеты, обратите внимание, они датированы 4 июля, слова благодарности ветеранам. Также можно пройти мастер-класс по изготовлению того самого знаменитого письма-треугольника. Также мы привезли подшивки газет с 60-го, 75-го годов. Машинка печатная и такой своеобразный кабинет редактора. Очень любим, на самом деле, всей семьей посещать такие мероприятия. Хотелось бы отъезжать намного дальше от дома, но не получается зачастую. Но вот на Курган Славы мы приезжаем каждый раз, как только есть здесь мероприятие. Это через неделю получается. Да, разные районы постоянно выставляют свою продукцию, да, и всевозможные развлечения устраивают для детей. Это классно. Наведвальнікі мемарыяльнага комплексу Курган Славы маглі набыць вырабы майстроў народных промыслаў і розных прадпрыемстваў, стаць удзельнікамі віктарын і розыгрышаў, больш падрабязна даведацца аб турыстычным патэнцыяле кожнага раёна. Артысты парадавалі гасцей музыкай і песнямі. Выставачныя мерапрыемствы на Кургане Славы працягваюцца ўвесь летні сезон праз кожныя выхадныя. Рэжым работы выстаў з 11 до 16:00. Салдацкая каша, спаборніцтвы і юнацкі азарт. Першы турыстычны злёт первічных арганізацый Маладзечанскай раённай арганізацыі ветэранаў адбыўся паблізу пасёлка Сасновы Бор. Мерапрыемства праходзіла ў рамках раённага праекта «Спорт без узросту, спорт без межаў». Тэму працягне наш корэспандэнт. Турзлёты ў свой час былі папулярным мерапрыемствам у школьнікаў, студэнтаў і работнікаў працоўных калектываў. А ў лясным масіве ля пасёлка Сасновы Бор упершыню, прынамсі ў нашым раёне, сабраліся прадстаўнікі сярэбранага і залатога ўзростаў. Свой турнір прысвяцілі Дню незалежнасці і Дню роднага горада, а месца выбралі таксама не выпадкова. Именно отсюда, в районе Соснового Бора, идут в сторону Вилейки леса, в которых когда-то базировались партизанские отряды, которые в том числе в 5 июля 1944 года помогали нашей армии разгромить фашистов, освободить наш город. Поэтому и праздник у нас сегодня, чтобы страна была мирной, чтобы День независимости был всегда, и что наши будущее поколения помнили, что мир и независимость завоеваны очень сильной ценой каждого третьего белоруса. Наладзіць быт турыстам дапамаглі прадпрыемствы і грамадскія арганізацыі. А з усім астатнім яны справіліся на выдатна самі. На першым месцы добры настрой, узаемадапамога і аптымізм. Турысты абуладкавалі кухню, зону адпачынку, і на працягу 2 дзён Сасновы Бор быў напоўнены смехам, жартамі і песнямі пад гітару. А яшчэ водарам салдацкай кашы з тушонкай і лясным чаем. Я работала в спортивной школе заместителем директора по хозяйственным вопросам, поэтому мы выезжали постоянно с детскими лагерями, и для меня это не ново быть поваром на природе. На сегодняшний день в нашем меню компот, салат из капусты и плов. На завтрашний день у нас особенный завтра день, завтра закрытие нашего турслета, и завтра мы готовим солдатскую кашу.
Удзел у спаборніцтвах прынялі 7 каманд пярвічак раённай арганізацыі ветэранаў. Удзельнікі паказвалі свае сілы і майстэрства пры праходжанні турыстычнай паласы і эстафеты, гулялі ў дартс, уключалі мазгавы штурм і адказвалі на пытанні віктарыны па гісторыі Беларусі і нашага краю, рыхтавалі самапрэзентацыі і візіткі. Суддзі штрафных балаў не налічвалі, але гэта быў той выпадак, калі ў камандзе адзін перажываў за ўсіх, а ўсе за аднаго. Мы пришли сюда, конечно, как и все, за победой. Но как получится, конечно, но будем стараться приложить все усилия, чтобы победить. Мы рады участвовать в этих соревнованиях. Настроение у нас боевое, настроены на победу. Вот. И все, думаю, будет у нас хорошо и все получится. Арганізатары мерапрыемства, фізкультурна-спартыўны клуб «Агеньчык» і Маладзечанская раённая арганізацыя ветэранаў спадзяюцца, што турслёты для прадстаўнікоў сярэбранага ўзросту стануць традыцыйнымі. Алла Маркелова, Дмітрий Пятёнок, МКТБ. Саступі дарогу спецтранспарту. Работнікі Маладзечанскага гаррайаддзела па надзвычайных сітуацыях разам з супрацоўнікамі ДАІ праверылі, ці выконваюць вадзіцелі правілы пропуску аператыўнага транспарту. У рабоце МНС галоўнае – гэта скорасць рэагавання, і ад таго, як быстра ратавальнікі прыбудуць на месца здарэння, падчас залежыць жыццё людзей. Аднак нярэдкія выпадкі, калі аўтамабілю, які рухаецца з уключанымі праблісковымі маячкамі і гукавым сігналам, вадзіцелі і пешаходы не саступаюць дарогу. Яшчэ адна праблема – паркоўка ў дварах. Машыны, прыпаркаваныя не па правілах, часта становяцца перашкодай для праезду спецтэхнікі. Падчас акцыі спецтранспарт МНС праехаў па ажыўленых вуліцах горада. Супрацоўнікі ДАІ ў гэты час назіралі за рэакцыяй іншых удзельнікаў дарожнага руху. Наведалі удзельнікі рэйду і двары, дзе з аўтаўладальнікамі, якія парушылі правілы прыпынку і стаянкі, правялі тлумачальныя гутаркі. Справы духоўныя. 7 ліпеня ў праваслаўных храмах адбываюцца ўрачыстыя службы, а веруючыя ушануюць вялікае свята – Раство Іана Прадцечы. Гэты дзень заўсёды прыходзіцца на Пятроў пост. Хрысціяне ўзгадаюць, як у сям'і іудзейскага святара Захары і яго жонкі Елісаветы, якія былі ўжо ў немаладым узросце, нарадзіўся будучы прарок. Іан Хрысціцель пражыў нялёгкае жыццё. Ён шмат год у пустыні рыхтаваў сябе строгім пастом і малітвай да служэння Богу. Многіх людзей прывёў да пакаяння, хрысціў у водах Іордана Ісуса Хрыста і ўрэшце прыняў пакутніцкую смерць па загаду цара Ірада. Веруючы просяць у Іана Хрысціцеля духоўнай дапамогі, умацавання ў веры, падтрымкі ў розных жыццёвых сітуацыях. Наперадзе падрабязны прагноз надвор'я. Вы можете сачыць за выпускамі навін на нашым сайце tvs.by, YouTube-канале, у сацыяльных сетках УКонтакте, Аднакласнікі, Інстаграм, Трэдс, у тэлеграм-канале МКТБ. А я з вамі развітваюся. Усяго добрага і да хуткай сустрэчы.